Кніга выхаду, раздзел 6. Сказаў Господ Маісею: «Цяпер убачыш, што я зраблю фараону, бо праз дужую руку адпусціць іх, і моцнай рукою выкіне іх з зямлі сваёй». І сказаў Господ, гаворачы Маісею: «Я, Господ, які з'явіўся Абрагаму, Ізааку і Якубу, як Бог усімагутны, і імя сваё Яхве не аб'явіў ім. І заклікаючы я з імі запавет, што дам ім зямлю Ханаан, зямлю вандравання іх, у якой былі яны чужынцамі. Пачуў я стогн сыноў Ізраіля, бо егіпцяне прыгняталі іх, і прыгадаў запавет мой. Таму скажы сынам Ізраіля: я, Господ, я выведу вас з-пад ярма егіпцян, і вырву вас з няволі, і вызвалю вас выцягнутую рукою і цяжкімі карамі, і вазьму вас сабе за народ, і буду вашым Богам, і вы даведаецеся, што я, Господ, Бог ваш, які вывеў вас з турмы егіпцян, і ўвёў у зямлю, над якой я падняў руку сваю, каб даць яе Абрагаму, Ізааку і Якубу, і дам вам яе ва ўладанне, я, Господ». Такім чынам расказаў Маісей усё сынам Ізраіля, але яны не паверылі яму з-за маладушнасці і вельмі цяжкай працы. І сказаў Господ, гаворачы Маісею: «Ідзі і кажы фараону, цару Егіпта, каб адпусціў сыноў Ізраіля зямлі сваёй». Адказаў Маісей перад абліччам Господа: «Вось сыны Ізраіля не слухаюць мяне, а як паслухае мяне фараон, калі я не ўмею гаварыць?» І сказаў Господ Маісею і Аарону, і даў ім загад для сыноў Ізраіля і для фараона, цара Егіпта, каб вывесці сыноў Ізраіля зямлі Егіпта. Гэта кіраўнікі пакаленняў па сем'ях сваіх: сыны Рубена, першароднага Ізраіля, Генох і Паллю, Хецрон і Хармі. Гэта сем'і Рубена. Сыны Сімеона: Ямуэль і Ямін, і Агат, і Яхін, і Цахар, і Саул, сыны Хананейкі. Гэта сем'і Сімеона. А гэта імёны сыноў Леві па іх сем'ях: Герсон, і Кагат, і Мерары. І гадоў жыцця Леві было 137. Сыны Герсона: Лобні і Сямей, па сем'ях сваіх. Сыны Кагата: Амрам і Ісаар, Геброн і Азіэль. Таксама і гады жыцця Кагата 133. Сыны Мерары: Махалі і Мусі. Гэта сем'і Леві па родах іх. І Амрам узяў за жонку Йохабед, цётку сваю, якая нарадзіла яму Аарона і Маісея. Гадоў жыцця Амрама было 137. Таксама сыны Ісаара: Коре і Напех, і Зехры. Таксама сыны Азіэля: Місаэль і Елісафан, і Сетры. Аарон узяў за жонку Елісебу, дачку Амінадаба, сястру Наасона, якая нарадзіла яму Надаба і Абігу, Еліязера і Ітамары. Сыны Коре: Асір і Елькана, і Абіясаф. Гэта сем'і Коре. А Еліязер, сын Аарона, узяў за жонку адну з дачок Путыэля, якая нарадзіла яму Пінхаса. Гэта галовы сем'яў Леві па родах іх. Гэта Аарон і Маісей, каму Господ загадаў вывесці сыноў Ізраіля з зямлі Егіпта паводле іх дружынаў. Гэта тыя, хто кажа фараону, цару Егіпта, вывесці сыноў Ізраіля з Егіпта. Гэта Маісей і Аарон у дзень, калі звярнуўся Господ да Маісея у зямлі Егіпта. І вось, што сказаў Господ, кажучы Маісею: «Я, Господ, скажы фараону, цару Егіпта, усё, што я кажу табе». Але Маісей сказаў перад Господам: «Вось я не красамоўны, як будзе слухаць мяне фараон?»